Беларусь падрыхтавала адказ еўразвязу на ўведзеныя санкцыі. Як распавялі ў МЗС, захады з боку рэжыму Лукашэнкі будуць звязаныя з узмацненнем жорсткасці умоваў імпарту і дзейнасцю ў Беларусі суб'ектаў з несяброўскіх краінаў. Аб'екты ў эфіры, з вами Віталь Бабін. Вітаю і запрашаю на выданне па-беларуску без цэнзуры. Кіраўнік генштабу Муравейка не сумняецца, што Менск нанясе ядравы удар па краінах НАТО. Украина ж сцягвае войска да беларускай мяжы. Это больше расцениваю как провокация. Украина не имеет ни желания, ни сил, ни возможности нападать на Республику Беларусь. Это точка. У судзе Менскага району судзяць следчага і міліцыянта, якія дапусцілі нядбайнасць у справе гвалту над трохгадовым хлопчыкам са Слуцку, якога забілі бацькі. Гэта тое, за што павінны, канешне, службовыя асобы адказваць, безумоўна, але не на гэтым нізкім узроўні. Правыя папулісты ў Францыі перамагаюць на парламенцкіх выбарах. Што будзе з дапамогай Украіне, ды як гэта адаб'ецца на Беларусі? Праз некалькі год, калі яшчэ не будуць вырашацца пытанні эканомікі і так далее, я лічу, што будзе ўсё большы запрос на тое, што казаў Трамп. То давайте траціць грошы на сабе і вырашэнне сваіх пытанняў. А Украіна хай сама вырашае свае пытанні. Можаце не сумнявацца, мы гэта зробім. Кіраўнік генштабу нашай краіны Павел Муравейка ў інтэрв'ю прапагандысцкаму тэлеканалу ОНТ заявіў, што Менск гатовы выкарыстаць ядравую зброю, калі суверэнітэту і незалежнасці створаць пагрозы, а яны, нібыта, сыходзяць з Украіны, якая, паводле Муравейкі, рыхтуе напад на Гомельскую і Берасцейскую вобласці. Што адбываецца насамрэч, і чаго беларусам і украінцам чакаць заўтра? Руслан Ігнатович. У Берасцейскай і Гомельскай вобласцях могуць з'явіцца вайсковыя блокпосты. На іх будуць правяраць аўтамабілі і кіроўцаў. Пра гэта паведамляе Гомельскі абласны выканкам. З'яўленне блокпостаў нібы частка вучэнняў сілаў спецыяльных аперацыяў разам з ракетнымі войскамі і артылерыяй. Проходим участок границы, где возможны прорывы ее. Каждый день поступают новые водные в разных условиях. Контакт при езде в колонне. Мы спешиваемся и отражаем атаку. Боевую подготовку оцениваем на 5 баллов, готовы для выполнения любых задач. У Міністэрстве абароны Беларусі правядзенне гэтых вучэнняў патлумачылі небяспеку, што нібыта сыходзіць ад Украіны. Мы видим передвижение войск, периодические полеты беспилотников типа «Байрактар» вблизи государственной границы и оценку наших возможностей, как мы будем реагировать на то, что они появляются. Непакоіць Паўла Муравейку і ўкраінскі спецназ з першай прэзідэнцкай брыгады ЗСУ. Паводле лукашэнкаўскага чыноўніка, байцы гэтага спецпадраздзялення прыехалі ў горад Оўруч, што на мяжы з Беларусю. У адказ камандавання беларускай арміі высунула на баявыя рубяжы цяжкую артылерыю і сістэмы залпавага агню «Полонез». В соответствии со сложной сложившейся обстановкой вблизи государственной границы Республики Беларусь и поставленной задачей, дивизион вышел в назначенный район с полным боекомплектом, заступил на боевое дежурство по назначенным объектам, готов выполнить задачи по нанесению ракетных ударов на дальность до 300 километров в течение 20 минут. Паводле вайсковага эксперта і былога супрацоўніка службы бяспекі Украіны Івана Ступака, дзеянні беларускай арміі і заявы спадара Муравейкі – гэта спецаперацыя Москвы. Якобы Украина стягивает свои войска. В ответ на это Беларусь стягивает свои войска. И в ответ на то, что Беларусь стянула, украинский генштаб в действительности тоже вынужден будет отреагировать, забрав опять какие-то свои резервы с востока, с юга, с севера и бросив на вот эту 1000-километровую границу. Поэтому я это больше расцениваю как провокация. І ўжо сёння афіцыйны тэлеграм-канал аператыўнага камандавання ЗСУ «Захад» выклаў паведамленне з відэа, у якім гаворыцца, што мяжа з Беларусю пад поўным кантролем. Адметна, што ўся вайсковая тэхніка на відэазапісе пазначаная новым тактычным сімвалам – белым трыкутнікам. Сцягванне украінскіх войскаў да мяжы з Беларусю пракаментавалі і ў Крамлі.
это беспокойство, причина для беспокойства не только Минска, но и Москвы, ибо мы действительно союзники и партнеры. Як адзначыў кіраўнік праграмы бяспекі Цэнтру глабалістыкі «Стратэгія-21» Паўло Лакійчук, такімі дзеяннямі Путін спрабуе уцягнуць беларускае войска ў сапраўдную вайну. Одно дело собирать шмобиков по Бурятиям, Башкириям, их потом готовить, одевать, вооружать, отправлять на украинскую территорию воевать. А в Беларуси, которую фактически аннексировала Россия уже, есть подготовленные, одетые, обутые, вооруженные солдаты. Што ж тычыцца інтэрв'ю Паўла Муравейкі, беларускім прапагандыстам прагучалі там папрокі і ў бок Варшавы. Маўляў, міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі і Еўразвязу стварыла Польшча, каб атрымаць субсідыі ад Еўразвязу. Між тым, яшчэ на пачатку міграцыйнага крызісу у 2021 журналіст Белсату Сергей Падсасонны выправіўся ў Ірак, каб наўпрост даведацца гісторыі ахвяраў гібриднай агрэсіі. Муравейка, як і Лукашенко, могуць казаць усё, што заўгодна, але цудоўна ўсім зразумела тое, што адбываецца насамрэч. І калі я быў у Іраку, то гэта таксама было відавочна, калі я бачыў на ўласныя вочы беларускія візы, уклееныя ў пашпарты, якія проста прадаваліся за грошы ў лукашэнкаўскіх амбасадах, таксама квіткі на самалёты Белавія, якія выдаваліся і прадаваліся за велічэзныя грошы. У інтэрв'ю Муравейкі не абышлося і без традыцыйных ядравых пагрозаў усім ворагам Лукашэнкі. Генерал-маёр запэўніў, што Беларусь застасуе тактычную ядравую зброю супраць усіх, хто пасягне на незалежнасць і тэрытарыяльную цэласнасць краіны. Цяпер словы чыноўніка актыўна тыражуюць лукашэнкаўскія прапагандысты. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Тым часам дзесятак падраздзяленняў агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы зноў пачалі сваю працу. Філіялы ўзнавілі ў шэрагу гарадоў краіны, у тым ліку ў Лодзі, Кракаве і Жэшаве. На ўрачыстай цырымоніі ў апошнім удзельнічаў і прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Вайна, міграцыя, спробы пранікнення замежных службаў у асноўным расійскіх і беларускіх тут, у Падкарпатці, ёсць хлебам надзённым для агенцтва ўнутранай бяспекі. Таму мы будзем асабліва падтрымліваць тыя падраздзяленні, на якіх ляжыць найбольшы цяжар процідзеяння дэстабілізацыі, дэзінфармацыі, кібератакам і выведнай дзейнасці ў нашай краіне, арганізаваным у першую чаргу Расіяй і Беларусю. Мы ўжо гаворым пра гэта адкрыта, таму што апошнім часам з'явілася занадта шмат такіх падзей і фактаў, каб узніклі якія-небудзь сумневы адносна таго, хто стаіць за гэтымі спробамі дэстабілізацыі. Дональд Туск таксама нагадаў пра сваю пастанову перадаць агенцтву ўнутранай бяспекі і агенцтву выведкі Польшчы па 50 мільёнаў злотых або амаль 12,5 мільёнаў долараў. Гэта палітык назваў толькі пачаткам аднаўлення абедзвюх службаў. Чарговы суд, а на лаве падсудных гэтым разам міліцыянты следчы, гаворка пра гучную справу аб забойстве 3-гадовага хлопчыка са Слуцку. Бацькоў ужо асудзілі, а вось службовых асобаў, якія дапусцілі нядбайнасць, улады працягваюць прыцягваць да адказнасці. Аднак ці толькі яны вінаватыя ў той трагедыі, Ірына Драфічук. Вінаваціць у бяздзейнасці і нядбайнасці. У судзе Менскага раёну пачаўся працэс над 2 службовымі асобамі, якія паводле матэрыялаў справы не абаранілі ад працяглых катаванняў і забойства бацькамі малалетняга Сямёна Таратуту. Гэта начальнік інспекцыі ў справах няпаўнагадовых слуцкага рауса Александр Дзядок і следчы Артём Галавінскі. Абодва яны не пад арыштам і сваёй вины не признали. Очевидно, что избиение ребенка в таком возрасте это уже не просто административное правонарушение, это преступление, которое должно было вот в самом начале быть расследовано, и тогда бы трагедии не произошло. Аднак ці толькі 2 міліцыянты вінаватыя ў трагедыі. Прысуд у крымінальнай справе аб забойстве бацькамі са Слуцку 3-гадовага сына Менскі абласны суд вынес летась. На судзе высветлілася, што дзіця праз жорсткасць бацькоў ужо трапляла ў шпіталь за 2 гады да гэтага, але ніякіх захадаў супраць сям'і тады не прынялі. Пабоі сталіся рэгулярнымі. Апроч таго, Сямёна недастаткова кармілі, прымушалі спаць голым на падлозе, апускалі галавой у вядро з вадою. 14 января 2023 года они группой лиц из личных неприязненных отношений к своему заведомо малолетнему 3-летнему сыну с целью его убийства нанесли в присутствии его малолетнего брата руками и ногами не менее 9 ударов.
Александра Таратуту прысудзілі да расстрэлу, ягоную жонку Анастасію да 25 гадоў калоніі ва ўмовах строгага рэжыму. У Беларусі, у адрозненне ад іншых еўрапейскіх краінаў, няма закону аб супрацьдзеянні хатняму гвалту. Да прыкладу, у Грузіі папраўкі ў закон унеслі ў 2018-м, і ситуация полепшилася. С большего. В общем-то, достаточно быстро реагируют, возбуждаются дела, которые расследуются и рассматриваются в судах. Пусть там за насилие в семье небольшие дают, там, или общественные работы, или штрафы, но тем не менее это прекращает вообще вот этот цикл насилия. У Беларусі ж дзяржава не толькі не абараняе дзяцей, але і змяншае іх фінансавае падтрыманне. Нам надо серьезно продумать вплоть до материальной помощи многодетным и так далее. Не секрет, что у нас много семей многодетных, кого вообще к рублю подпускать нельзя. И эти деньги до детей не доходят, они их пропивают или еще как-то. Лукашенко, заахвочваючы жанчын нараджаць, сказаў, што трэцім дзіцём у сям'і будзе апекавацца ён, то бок дзяржава. Цяпер рыторыка змянілася, адзначае Ірына Сідорская. Традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, яны якраз пра тое, што як быццам усе беларусы і беларускі павінны жадаць гэтых дзяцей, што гэта абавязак менавіта бацькоў, абавязак грамадзян і грамадзянак, і што ўжо тут не трэба як бы разлічваць ні на якую дзяржаву. Так цяпер уведзены ў 2015-м сямейны капітал можа атрымаць не кожная шматдзетная сям'я. Да прыкладу, не атрымаюць яго бацькі, якіх дзяржава прызнала так званымі дармаедамі, тыя, хто працуе ў недружалюбных з гледзяшча ўраду краінах, і сем'і, што трапілі ў катэгорыю сацыяльна небяспечных. Ірына Дарафейчук, Белсад. Яшчэ адзін прысуд ад 10 до 11 з паловаю гадоў зняволення. Такія выракі атрымалі фігуранты так званай справы аналітыкаў Ціхановская. Іх абвінавацілі ў тым ліку ў змове з мэтаю захопу улады і ўваходжанні ў склад экстрэмісцкага фармавання. Суд праходзіў завочна, або ўсе 20 фігурантаў цяпер па-за межамі Беларусі. Для тэмы медыцыны беларускіх дзяцей будуць дадаткова вакцынаваць ад коклюшу або кохліку. Прышчапляць пачнуць 6гадовых дзяцей. Яны найчасцей паддаюцца інфекцыі. Пра гэта апавяла намесніца міністра аховы здароўя і галоўная дзяржаўная санітарная доктарка Святлана Нячай. Цяпер прышчэпкі ад коклюшу ў Беларусі робяць немаўлятам у 2, 3 і 4 месяцы, а таксама паўтарагадовым малым. Агульная ж колькасць захворванняў на коклюш у Беларусі павялічваецца. Толькі за апошнія 5 месяцаў медыкі зафіксавалі 1700 выпадкаў. Летась было амаль удвая менш. Тэндэнцыю Святлана Нячай патлумачыла адмоваю бацькоў вакцынаваць дзяцей. Коклюш – гэта вострая інфекцыя, якая характарызуецца паражэннем слізістай верхніх дыхальных шляхоў, што выклікае прыступападобны кашаль. Адпачынак на свежым паветры ледзь не скончыўся трагедыяй у Гомлі. У адным са сквераў абласнога цэнтру галіна дрэва ўпала на людзей. У выніку жанчыне давялося звярнуцца па медычную дапамогу з пераломам носу і абдзеранымі. Тихо, что такое? Стой, стой. По голове ударила? Куда ударила? Куда ударила, говорит? Муж пацярпелай распавёў, што сук абрынуўся акурат над лаўкаю, дзе яны з жонкай адпачывалі. Інцыдэнт мог бы закрануць больш людзей, калі б яны былі бліжэй да дрэва, дадаў мужчына. Гомельцы, у іх ліку дзесяткі дзяцей, бавілі час непадалёк фонтану. І вялікі выбарчы тыдзень у Еўропе. У Францыі падводзяць вынікі першага туру выбараў у парламент. Лідаруюць крайне правыя. Дзейсны прэзідэнт Эмануэль Макрон заклікае аб'яднацца супраць іх усе іншыя палітычныя сілы краіны. Найхутчэй змены ў кіраўніцтве па выніках пазачарговых выбараў чакаюць і Вялікую Брытанію. З працягам тэмы Александр Баразенко. Вулічныя пратэсты, плакаты з надпісам «Прэч, фашысты» і сутыкненні з паліцыяй. Гэтак Парыж сустрэў вынікі пазачарговых выбараў у нацыянальны парламент.
Па выніках галасавання ў першым туры перамагае скрайні правы блок «Нацыянальнае аб'яднанне» на чале з Марин Ле Пен. Аб'яднанне атрымала 33% галасоў. Другое месца займаюць левыя з Новага народнага фронту, у іх 28%. Цэнтрысцкая коаліцыя прэзідэнта Макрона разам за рэспубліку толькі трэцяя. За яе выказаўся 21% выбарнікаў. Усе баяцца нацыянальнага аб'яднання, але мы ніколі не спрабавалі. Іншыя абяцалі шмат чаго, але так і не зрабілі. Давайте паспрабуем. На мой погляд, палітыка нацыянальнага аб'яднання заснавана на ненавісці, клішэ і велізарнай колькасці рэчаў, якія не ёсць праўдай. Але, на жаль, шмат хто ў гэта верыць. Сваю агітацыйную кампанію блок Мары Ле Пен пабудаваў на антымігранцкіх і еўраскептычных пазіцыях. Сярод абяцанняў скарачэнне прыёму мігрантаў да 10 тысячаў на год, субсідыі і падаткавыя льготы для малога і сярэдняга бізнесу, ды скарачэнне супрацы са структурамі еўразвязу. Выдаліла ж нацыянальнае аб'яднанне са сваёй праграмы пункты аб выхадзе з камандных структураў НАТО і паглыбленні дыялогу з Крамлём. Лідар спісу правых і кандыдат на прэм'ера Жардан Бардэля заявіў, што выступае за перадачу ўзбраення ўкраіне, але хоча пазбегчы наўпроставага сутыкнення з Расіяй. Моя пазіцыя наконт гэтага канфлікту вельмі простая. Я прытрымліваюся яе цягам усёй выбарчай кампаніі. Яна заключаецца ў падтрыманні ўкраіны і недапушчэнні эскалацыі з Расіяй, якая, нагадаю, ёсць ядравай дзяржавай. Такім чынам, калі заўтра я зраблюся прэм'ер-міністрам, на ўкраінскай зямлі не будзе ніводнага французскага салдата. Канчатковае размеркаванне месцаў у нацыянальным сходзе адбудзецца па выніках другога туру, які пройдзе 7 ліпеня ў 501 з 577 мажарытарных акругаў. Згодна з французскую выбарчую сістэмай, у другі тур праходзяць усе кандыдаты, якія набралі больш за 12,5% галасоў. Эмануэль Макрон ужо заклікаў да стварэння шырокай кааліцыі, каб не дапусціць перамогі з крайне правых. Калі гэтага зрабіць не ўдасца, краіну чакае этап супрацьстаяння прэзідэнта і ўраду, сфармаванага партыяй, якую неаднаразова вінавацілі ў супрацы з Крамлём. Среди них есть довольно-таки сильная пропутинская группировка, равно как и среди крайне левых. Но они стараются это сместить и занять достаточно проукраинскую позицию. В этом смысле пример Джорджии Мелони, он очень важный, вот, потому что это все-таки образец, когда вот такая партия пришла к власти, и вдруг оказывается, что она не зависит от Кремля. Да датэрміновага галасавання на выбарах у парламент рыхтуецца і Вялікая Брытанія. Згодна з сацыялагічнымі апытаннямі, кансерватары на чале з прэм'ерам Рышы Сунакам згубяць палову месцаў у палаце грамадаў, у той час як праеўрапейскія лейбарысты могуць разлічваць нават на 450 650 мандатаў. Яны змогуць у будучыні праводзіць больш пэўную палітыку што да Еўропы. Тому што у лейбарыстаў, як у кожнай партыі ў Брытаніі, апроч лейбдэмаў, ёсць яшчэ і скептычнае крыло, якое не хоча перагляду Брэксіта. Дык вось яно заўсёды можа пры галасаваннях па Еўропе ўзбунтавацца, а чым больш у лейбарыстаў будзе бальшавінь, чым больш крэсел, тым менш імавернасці, што лідар партыі будзе мусіць аглядвацца на гэтае. Тым часам аб'яднаную Еўропу узначаліў галоўны еўраскептык. Ад сёння і да канца года старшынства ў еўразвязе прыняла Вугоршчына і яе прэм'ер Віктар Орбан. Вугорскі палітык, які адзіны ў еўразвязе захоўвае стасункі з рэжымамі Пуціна і Лукашэнкі, ужо заявіў пра намер сфармаваць у Еўрапарламенце новую правую фракцыю «Патрыёты Европы». Из всех фракций Европарламента она будет наиболее прокремлевская. И, конечно же, о какой-либо поддержке Украины с точки зрения этой новой фракции идти речи не может быть. Што праўда, эксперт дадае, 55 дэпутатаў ад 3 патэнцыйных удзельнікаў фракцыі з крайне правых партыяў Вугоршчыны, Аўстрыі і Чэхіі будуць у Еўрапарламенце ў абсалютнай меншасці. Да таго ж для рэгістрацыі фракцыі да яе мусяць далучыцца прадстаўнікі яшчэ 4 краінаў. Александр Баразенко, Белсад. І данаіна ў спорту казка грузінскай футбольнай зборнай пад назву Еўра-2024 скончаная. Команда Уілі Санёля пакідае чэмпіянат старога свету на стадыі 1/8 фіналу, аднак пры гэтым яна дабілася найлепшага для сябе выніку ў гісторыі. Не ўбачым мы далей на першынстве і дружыны Славаччыны, якая да апошніх секундаў прэтэндавала на выхад у чвэрцьфінал. У сваю чаргу зборная Іспаніі ды Англіі сваіх заўзятараў парадавалі. Пра чарговы дзень еўрапейскіх футбольных баталіяў у нашым наступным матэрыяле.
Іспанцы святкуюць выхад сваёй каманды ў 1/4 фіналу чэмпіянату Еўропы па футболе. Я думаю, гэта вельмі добра, вельмі здорава. Шмат хто спявае, танчыць і атрымлівае асалоду ад гэтага часу. У 1/8 фіналу іспанцы не пакінулі шансаў навічкам еўра грузінам і разграмілі апанента 4-1. Усе забітыя мячы ў гэтай сустрэчы былі на рахунку пірынейцаў. Спачатку аўтаголам вызначыўся Рабен Ленарман, а затым забівалі Родры, Руіс, Уильямс і Ольма. У барацьбе за выхад у паўфінал нас чакае сапраўдны трылер, у якім іспанцы згуляюць з немцамі. Мы вельмі шчаслівыя, мы ведаем, чаго вартае быць тут. І нашы апошнія вынікі даказваюць гэта. Гэта заслуга гульцоў. Мы перадаём ім ідэі з лаўкі, а яны добра разумеюць гульнёвыя сітуацыі. Было цяжка праз тое, як складалася гульня, але нам удалося захаваць спакой. Для меня испанцы – это следующий грант, который вылетит в следующем этапе просто. Поэтому так было в каждом из крупных турниров, начиная с 2012 года. Испания хорошо проходит групповой этап и потом вылетает от первого же серьезного соперника. Паводле нашых экспертаў, грузінская каманда і так здолела скокнуць вышэй галавы. Яна упершыню ў сваёй гісторыі прабілася ў фінальны раунд чэмпіянату Еўропы і з першай жа спробы здолела пераадолець групавую стадыю і выйсці ў плэй-офф. Мы запомнім першы тайм, дзе былі даволі добра арганізаваныя, але ёсць некаторыя моманты, якія нам не спадабаліся. Але Іспанія была мацнейшай і заслужыла прайсці далей. Мы выгулялі свой чэмпіянат Еўропы яшчэ да гэтага матчу. Я спадзяюся, што мы пакінулі пра Грузію добрае ўражанне. Каманда Англіі да апошняга трымала сваіх заўзятараў у напружанні. Саступаючы па хадзе сустрэчы Славаччыне 0-1, родапачынальнікі футболу здолелі зраўняць лік толькі на 95-й хвіліне. Англію ад ганьбы шыкоўным ударам праз сябе выратаваў Джуд Белінгем, перавёўшы гульню ў дадатковы час. Гуляць за зборную Англіі прыемнае пачуццё, але гэта таксама і вялікі ціск. Для мяне гуляць у футбол і быць на полі, забіваць галы і святкаваць – гэта спосаб вывесці эмоцыі. Момант, калі я забіў, быў вельмі шчаслівы і поўны адрэналіну. Намінальных гасцей прапушчаны гол выбіў з каляіны, а ўжо на першай хвіліне дадатковага часу, як аказалася, пераможны мяч забіў Гэри Кейн. Зборная Англіі атрымала валявую вікторыю і выйшла ў чвэрцьфінал чэмпіянату, дзе 6 ліпеня згуляе са швейцарцамі. Англия, скорее всего, очень далеко пройдет, потому что анализ прошлых лет показывает, что когда Англия играла в открытый футбол, еще со времен Джерарда, Лэмпарда, они не добивались никаких успехов. При действующем тренере, при Саутгейте, Англия ушла в более закрытый футбол для, собственно, достижения каких-то турнирных целей и задач. Сёння на Еўра чарговыя дзве сустрэчы. За выхад у чвэрцьфінал паспрачаюцца Францыя, Бельгія, а таксама Партугалія, Славенія. Павел Альвенікаў, Белсат. У працяг спартовай тэмы ні Вікторыя Азаренка, ні Арына Сабаленка не выступіць на Вимблдоне. Абедзве спартоўкі зняліся з міжнароднага тэніснага турніру і абедзве заявілі пра траўму пляча. На гэтым у аб'ектыве у нас усе навіны. Інфармацыйны вечар працягне мой калега Сергей Падсасоны ў праграме «Белсат Зум», дзе сярод іншага прагучаць адказы на пытанні, чым пагражае Еўропе правы папулізм, ды як ён зменіць сітуацыю ў нашым рэгіёне. Застаньцеся з намі.